Жылі некалі на беразе прыгожага возера хлопчык Піліпка і яго бацькі. Піліпка на возеры бавіў час, рыбу лавіў, а за возерам у вялікім лесе жыла баба-яга. Эх! Сынок, плыви на пирожок. З'ешь пирожок. Ага. Трымай пирожки, Піліпка. Піліпка, плыви на пирожок. Гэта ты мені клікала, бабуля. Дзіўная нейкая. Бабуля, качаргу забылася. Холодно мне. Зусім хворая, бабуля. Что робить? Коли захвореешь, треба маленького отвар пить. Так мама казала. Треба лечиться, бабуля. До раніці. Гарко зараз, Піліпка. Мене пусти. Утікай, Піліпка. Гэта баба-яга. Яна тебе з'їсть. Утікай. Мне допомагать, а не, я тебя съем. Утекай, Піліпка, мы все зробим, мы допоможем, утекай. Хату поднял, Піліпка? Поднял. Муки намолол? Намолол. А пирожков напек, Піліпка?
Частуйся, бабуля. Солодкі, подумала ворона. З того часу баба-яга больш не чапала Піліпку.